На ўсім працягу існавання савецкай Беларусі усе без выключэння вучні і студэнты рэспублікі вывучалі на занятках гісторыі дзве айчынныя вайны 1812 года французска-расейскую і германа-савецкую 1941-1945 гадоў. Апошняя савецкая гістарыяграфія надала назву «Вялікая айчынная вайна». Першыя сумненні ў іх айчыннасці пачалі выказваць беларускія гісторыкі ў перыяд аслаблення Савецкага Саюза і здабыцця краіны незалежнасці ў канцы 80-х, пачатку 90-х гадоў 20-го стагоддзя. Сумненні ўзнікалі, калі пытанне ставілася так: а наколькі гэтыя войны былі айчыннымі для Беларусі і беларусаў? Кожнаму беларусу вядома паняцце айчынная вайна, а тым больш вялікая айчынная вайна. Апошняя пры рэжыме Лукашэнкі была нават уведзеная як абавязковы прадмет у вышэйшыя навучальныя установы Рэспублікі Беларусь. Акрэсленне айчынная мае абазначаць вайну ўсенародную. Маўляў, увесь народ падняўся на змаганне супраць нейкага акупанта-агрэсара. Але ці шмат хто з беларусаў задумаўся, наколькі ўсенароднымі былі для нас тыя дзве вайны, да якіх у расейскай гістарыяграфіі прыстаўлены прыметнік айчынная. Франка-расейская вайна 1812 года і германа-савецкая вайна 1941-1945 гадоў. Узнікаюць сумненні. У 1812 годзе беларусы ваявалі як у расейскім, так і ў напалеонаўскім войску, прычым у апошнім было больш нашых добраахвотнікаў. Так было і ў Другую световую вайну, а большасць беларусаў пад нямецкай акупацыяй проста выжывалі паміж немцамі і партызанамі. Узнікаюць пытанні, чаму дзве памянутыя вайны дагэтуль у Беларусі афіцыйна называюцца айчыннымі? Чаму афіцыйная прапаганда стварае сапраўдны культ германа-савецкай вайны 1941-1945 гадоў? І ўрэшце апошняя. А ці былі ў нашай гісторыі войны, якія сапраўды сталі усенароднымі айчыннымі? У расійскай імперыі беларусаў не лічылі асобным народам, а часткай расейскага, і выкладалі гісторыю выключна з расейскага пункту гледжання. А з Расіяй Беларусь бачыцца перадавым пастом ці буфернай зонай на мяжы з варожай Еўропай, абарончым рубяжом або плацдармам для наступу на тую ненавісную Еўропу. Толькі ад часоў гэтак званай гарбачоўскай перабудовы ў Савецкім Саюзе пры аслабленні цэнзуры і ідэалагічнага кантролю беларусы пачалі даведвацца ад сваіх гісторыкаў цікавыя рэчы пра тыя нібыта айчынныя войны. Найперш, што шмат беларусаў у вайне 1812 года змагалася войску Напалеона, прычым добраахвотна, з надзеяй адрадзіць Вялікае княства Літоўскае. А ў расійскім войску, акрамя нешматлікіх афіцэраў беларускага паходжання, служылі рэкруты, гвалтам набраныя з беларускіх сялянаў. Потым навукоўцы-гісторыкі пачалі публічна сумнявацца ва ўсенароднасці партызанскай барацьбы беларусаў супраць нямецкіх акупантаў у 1941-1944 гадах, бо паводле незлічонай колькасці крыніцаў, у тым ліку ўспамінаў нашых бацькоў і дзядоў, галоўнай задачай беларусаў пад нямецкай акупацыяй было выжыванне паміж молатам і кавадлам, гітлераўскім і сталінскім таталітарызмамі. І выбар ісці ў нямецкую паліцыю ці ў савецкія партызаны у большасці выпадкаў быў вымушаным выбарам паміж жыццём і смерцю. З усталяваннем рэжыму Лукашэнкі была рэанімаваная савецкая афіцыёзная гістарыяграфія з яе усхваленнем расейскіх так званых айчынных войнаў. Больш таго, з апошняй вайны улады спрабуюць зрабіць сапраўдны культ і нават аснову дзяржаўнай ідэалогіі. У гэта ўкладаюцца велізарныя народныя грошы, вось як у псеўдалінію Сталіна ці новы музей вайны. Калі глядзець на гісторыю Беларусі з пазіцыі нацыянальнага інтарэсу самога беларускага народа, то адзінай, сапраўды ўсенароднай, а гэта значыць айчыннай вайной была вайна з Масквой 1654-1655
1667 гадоў. Тады маскоўскія войскі акупавалі і дашчэнту зруйнавалі Беларусь. Сотні тысяч беларусаў былі вывезеныя ў палон. Як напісаў расійскі гісторык, Масква на нейкі час нават стала беларускай, пра што сведчыць узнікненне найвялікшай тады ў горадзе мяшчанскай слабады. На барацьбу з захопнікамі узняўся ўвесь народ, у тым ліку і тыя праваслаўныя беларусы, якія на пачатку сустракалі маскавітаў з хлебам-соллю. Тады ж упершыню з'явіўся тэрмін для абазначэння беларускіх партызанаў. У маскоўскіх рапартах яны называліся шышамі. Селяне збіраліся в атрады часам да некалькіх тысяч чалавек і знішчалі паасобныя маскоўскія часткі. Некаторыя селянскія атрады мелі сцягі харугвы і прысланых ад гетмана афіцэраў. Магілёўцы ў 1661 годзе па ўласнай ініцыятыве выбілі ўвесь маскоўскі гарнізон. Усенародная барацьба моцна дапамагла рэгулярнаму войску Рэчы Паспалітай вызваліць краіну ад маскоўскай навалы. Толькі помнікаў тыя партызаны ў Беларусі пакуль не маюць, у адрозненне ад незлічоных савецка-расейскіх. У многіх краінах створаны помнікі сімвалічнай магілы невядомаму салдату абаронцу айчыны. У Беларусі, мяркую, найбольш адпаведным нашай гісторыі і ментальнасці будзе помнік невядомаму беларускаму партызану, таму з 17 стагоддзя. Сапраўды айчынныя войны Беларусі, у якіх беларусы змагаліся за сваю зямлю, за сваё жыццё, ніяк не адлюстраваны ў беларускай ідэалогіі ў беларускіх помніках. Напрыклад, 13-гадовая вайна 1654-1667 года, калі ўпершыню на шырокі маштаб пачаліся партызанскія дзеянні ў Беларусі супраць акупантаў. Затое Беларусь перапоўненая помнікамі айчыннай вайны расійскага народа. У горадзе Полацку такая выключная канцэнтрацыя помнікаў двум айчынным войнам, гэтак званым, которые ніякімі айчыннымі для беларусаў не былі. Помнік вайне французска-рускай 1812 года, які называецца афіцыйна таксама у афіцыйных органах беларускіх помнік героям вайны 1812 года. Вельмі цікавая гісторыя гэтага помніка, ён асабіста зацверджаны Мікалаем I. Былі створаны праекты гэтых помнікаў, 16 помнікаў па ўсей Расіі, там, дзе былі звязаны неяк мясціны з баямі з французскай арміі, французска-рускімі баямі. Гэта помнік так званага другого класа. Такіх 10 аднатыпных помнікаў было ўстаноўлена ў розных месцах. В 1848 годзе пачалася закладка падмурка, 2 гады былі розныя працы. В 1850 годзе яго адкрылі гэты помнік. Ён да канца не быў зроблены, не хватала абразоў. Абразы былі дароблены, як звычайна ў расейцаў, праз 2 гады, пазней 1852 годзе. І гэты помнік прастаяў да савецкай улады. У пачатку 30-х гадоў ён быў разабраны, збураны для патрэбаў першай пяцігодкі. Метал патрабаваўся для выканання першай пяцігодкі. Тут у асноўным з чыгуна гэты помнік зроблены. І вось у канцы Савецкага Саюза ў 1989 годзе узнік праект яго аднаўлення. У сувязі з распадам Савецкага Саюза ён заняпаў, але ўжо ў незалежнай Беларусі у 2006 годзе з ініцыятывы полацкіх уладаў былі праведзены тут раскопкі, цэлая эпапея з пошукамі, былі спрэчкі, нашлі на гэтым месцы медную таблічку, закладзеную ў падмурак гэтага помніка. І мастацкі савет Рэспублікі Беларусь з лёгкасцю зацвердзіў гэты помнік. І ў 2010 годзе ён быў пастаўлены. Полацкі завод спецыяльна засвоіў тэхніку ліцця з чыгуну, гэты помнік зрабіў. З вялікай пампезнасці быў адкрыты помнік чужой для беларусаў вайне, якую ўсё роўно нашы ідэолагі называюць айчыннай. У Полацку літаральна ў 3 дзесятках метраў ад помніка расійскай айчыннай вайне 1812 года да помнікаў вялікай расійскай айчыннай вайне 1941-45 года. Вось такая невялікая адлегласць. У самым цэнтры горада паказаны бетонныя сцэлы, выявы бронзавыя воінаў-вызваліцелях з надпісам «Освободителям Полацка». На адвароце гэтага помніка выпісаны все часткі, которые ўваходзілі ў Полацк у 1917
1944 годзе пастаўлены 2 гарматы, і ўвогуле Полацк, можна сказаць, перапоўнены помнікамі Другой святовай вайны, якую наша гістарыяграфія вслед за расійскай афіцыйная гістарыяграфія называе Вялікай Айчыннай вайной. Курган памяці, курган бессмерця прысвечаны ахвярам этой вайны, і гэта абсалютна лагічны помнік, ахвяры павінны быць ушанаваны. Это помнік танку, стаіць на п'едэсталях звычайна ва ўсіх беларускіх гарадах. Это помнікі гвардзейцам, якія першымі варваліся на тэрыторыі Полацка, на плацдарме так званы. Это помнік камсамольцам, якія загінулі у грамадзянскую і Другую святовую вайну. І яшчэ шмат якія помнікі. Гэтых помнікаў Другой святовай вайне больш, чым помнікаў усіх прысвечаных гісторыі Полацка. І несумненна, што ахвяры Другой святовай вайны павінны быць ушанаваныя, але мы павінны ўсведамляць, што гэта вайна была для беларускага народа ніякай не вызвалительнай, ніякай не вялікай айчыннай. Это была самая вялікая трагедыя ў гісторыі Беларусі. Пачатак укаранення ў масавую свядомасць беларусаў уяўлення пра савецка-нямецкую вайну 1941-1945 гадоў як айчынную вайну для беларусаў сягае ў савецкія часы, а дакладней нават у часы нямецкай акупацыі. У пачаткі музея Вялікай Айчыннай вайны, так званай, сягаюць да 1942 года, калі з акупаванай тэрыторыі праз партызанаў перадаваліся рэчы, якія мелі задэманстраваць зверства нямецкіх акупантаў на беларускай тэрыторыі. Потым эта экспазіцыя, якая шырока распаўсюджвалася, стала пачаткам музея Вялікай Айчыннай вайны, які атрымаў будынак, цэлы будынак ужо ў 1944 годзе, адразу пасля адыхода немцаў з Менску, адзін з нямногіх ацалелых будынкаў у горадзе. І гэтая традыцыя атрымала працяг у часы рэжыма Лукашэнкі. Па ініцыятыве самога Лукашэнкі у 2014 годзе быў урачыста адчынены новы будынак музея Вялікай Айчыннай вайны ў Менску, убуханыя агромністыя сродкі, дасканала прадуманы сімвал, выключна героіка беларусаў у змаганні з немцамі. Ён дапасаваны да ранейшага помніка Менск, горад-герой, пастаўленага 1985 годзе. Гэты будынак займае агромністую плошчу 16 500 квадратных метраў. Там паказаны такі 11 промняў, которые сімвалізуюць 1100 дзён акупацыі Менска. Гісторыя этой Другой святовай вайны як Вялікай Айчыннай вайны беларусаў выкладаецца не толькі ў школах, не толькі ў школьных праграмах прысутнічае, але абавязковы прадмет ва ўсіх вышэйшых навучальных установах краіны. І яна напрамую звязана з спробай замяніць нацыянальную ідэалогію беларусаў ідэалогіяй постсавецкай, ідэалогіяй лукашэнкаўскай. І пра гэта сведчыць тое, што ў гэтым музеі Вялікай Айчыннай вайны маецца зала прэзідэнта Лукашэнкі. Дык усё ж чаму? Адкуль у Беларусі такая пампезнасць з расійскімі айчыннымі войнамі? Адкуль такі пампезны музей германа-савецкай вайны, у які чамусьці ўстаўлена персанальная зала Лукашэнкі, народжанага ў 1954 годзе, далёка пасля вайны і далёка невядома ці ветэранам. Гэтаму бачыцца дзве прычыны. Першая – асабістая савецкасць беларускага дыктатара, які надалей жыве ўспамінамі дзяцінства, калі хлапчукі утрапёна гулялі вайну з немцамі. І ў маім дзяцінстве таксама гулялі. У ідэалогіі вайны ён шукае замену ненавіснай яму беларускай нацыянальнай ідэалогіі. Другая прычына – залежнасць ад Расіі. Расійскі пасол Сурыкаў дамагаўся і дамогся вяртання ў беларускі афіцыйны дыскурс прыметніка «Айчынная» да франка-расійскай вайны 1812 года. Зроблена гэта нават мінуючы Лукашэнку, бо Масквы хапае сваіх іншых агентаў у Беларусі. Паводле крытэрыю ўсенароднасці, адзінай сапраўды айчыннай вайной для Беларусі была 13-гадовая з Масквой у 17 стагоддзі. У акупаванай, зрабаванай краіне нарадзіўся стыхійны рух, сапраўды народны, бо ахапіў усе слаі насельніцтва, ад шляхты і духавенства да мяшчанаў і селянаў, сотні тысяч людзей усю краіну. Толькі ў сённяшняй Беларусі гэтым людзям не ставяць помнікі, а наадварот ставяць маскоўскім акупантам.